Гомельский мясокомбинат – предприемство, ведомое далеко за межами нашей области. Сегодня его продукция поставляется не только по всей Беларуси, але и в Россию. Несколько годов тому были нават спробы наладить вытворчасть мяса по специальных технологиях для Израиля. Але гэтыя планы не рэалізаваліся. Бадай галоўнае адрозненне ад іншых суб'ектаў гаспадарэння – закрытасць вытворчасці. Трапіць у цэх для чалавека з вуліцы немагчыма нават тэарэтычна. Санітарныя патрабаванні вельмі жорсткія. Для членаў гарадской мабільнай групы выключэнняў таксама няма. Ніхто просто так не пападёт з вуліцы. Там только людзі, которые работают, там, которые прайшлі медицинскую камісію. Признаны здоровы, что дома заболеваний никаких-то нет, кишечных, инфекционных. У сувязі з дзеючымі абмежаваннямі асноўная ўвага гарадской мабільнай групы падсобным вытворчасцям. На рамонтна-механічным участку падчас маніторынгу працуе некалькі станкоў. Калі заўваг да тэхнічнага стану практычна няма, то па тэхніцы бяспекі іх цэлы спіс. Прычым некаторыя выказваліся яшчэ год таму, але да гэтага часу нічога не зроблена. Штрафаваць на гэты раз нікога не сталі, але рэкамендацыі выказалі і абяцалі абавязкова праверыць іх выкананне. Урэшце, размова аб здароўі людзей. Молотки, кувалды с ручками металлическими, напильники без ручек. Все это лежит, все пользуются, никто это не осматривает. Дальше у вас листогибочный станок. Значит, там, я думаю, превышение по шуму, потому что когда он запускается, такие хлопки серьезные. Но работники работают, у них нету никаких ни берюшей, ни наушников. То есть со временем может наступить профзаболевание. Выкананне правілаў тэхнікі бяспекі для гомельскага мясакамбіната тым больш актуальна, што ў жніўні тут адбыўся няшчасны выпадак. Работнік атрымаў цяжкую траўму. Усё практычна як у вядомай камедыі. Ішоў, упаў, ачуўся, гіпс. Але толькі ў жыцці гэта зусім не смешна. Больш сур'ёзна рэкамендавана аднесціся і да выканання правілаў супрацьпажарнай бяспекі. Шмат хто з работнікаў нават не ведае, як карыстацца вогнетушыцелем. Сёння на прадпрыемстве разам з афіцыйнай службай па ахове працы дзейнічаюць яшчэ і больш як 40 грамадскіх інспектараў. У бліжэйшы час з імі правядуць вучобу і выкарыстаюць гэты патэнцыял для наведзення парадку. К сожалению, есть случаи, которые ранее, значит, были озвучены, и руководителями среднего звена они не исполнены. Поэтому будут выданы соответствующие рекомендации, и все-таки вопросы эти будут закрыты. Олеся Сюрова, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадио, компания «Гомель».